Ці марылі вы калі-небудзь убачыць, як ажываюць старыя фотаздымкі? На нашым канале мы ператвараем гісторыю Мінска ў захапляльнае падарожжа. Дзякуючы магіі штучнага інтэлекту мы ажыўляем архіўныя фатаграфіі сталіцы канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Вы ўбачыце, як выглядалі вуліцы, будынкі і людзі, якія стваралі гісторыю нашага горада. Гэта не проста відэа, гэта партал у мінулае, дзе кожны кадр дыхае жыццём. Кожны рух, кожны твар на гэтых відэа створаны з дапамогай перадавых тэхналогій, якія дазваляюць па-новаму зірнуць на мінулае. Дазвольце сабе акунуцца ў гэты дзіўны свет. Падпішыцеся на канал і даведайцеся, як выглядаў Мінск 100 гадоў таму. Глядзіце відэа па спасылцы ў апісанні.